Вітаю, даражэнькія! Пазняк, наш лепшы прэзідэнт. Празмерная ўвага да ЛГБТ на руку ФСБ. Беларусы разваляць Расею. Пра гэта не толькі. Сёння размаўляем з Паўлам Северынцам. Першае, што я хацеў у вас спытацца, як вы за гэты час наладзілі сваё жыццё і побыт у Вільні? Наколькі цяжка вам разумець, што на радзіму у хуткім часе павярнуцца няма ніякага шансу? Шанс павярнуцца на радзіму ёсць і павярнуцца з перамогай. Мы пра гэта, спадзяюся, яшчэ пагаворым. Ну, але што тычыцца быту, не першы раз выходжу з турмы. Першы раз так. Мяне, можна сказаць, вывезлі на экспорт у Еўразвяз. В Беларусі людзі сталі ўжо таварам больш выгадным, чым калійныя солі і рапсавы алей, таму вось вывозяць за мяжу. Магчыма, вось чакаецца новая хваля вызвалення. І да тых беларусаў, якіх вывозяць за мяжу, тут у замежжы і з боку саміх беларусаў, і з боку Літвы, Польшчы і іншых краінаў вольнага свету, стаўленне просто супер. Мне ёсць чым параўноўваць у параўнанні з тым, што было да 2020 года, тут першыя месяцы просто носяць на руках. Могу сказаць, што мне дапамаглі і з жытлом, вось мы недавно пераехалі, дапамаглі з першымі патрэбамі, дапамаглі ўладкавацца сям'і, якая прыехала. Я ведаю, што да тых палітвязняў, якія вызваляюцца і трапляюць у Літву альбо ў Польшу, цэлыя праграмы салідарнасці настолькі моцныя, што часам не хапае вачэй, не хапае галавы разабрацца з усімі формамі дапамогі, якія ёсць. І гэта, канешне, круто. Это просто супер. Такога, я паўтару, за вот тыя 30 гадоў, якія ў беларускім руху, я не бачыў. І гэта супер. Это азначае, што беларусы за тыя 5 гадоў пасля 2020 года выраслі капітальна. Ці дараслі яны да такога ўзроўню, каб адным рыўком узяць Беларусь і зрабіць яе вольнай і дэмакратычнай, вось гэта пытанне. Пра гэта таксама можна асобна пагаманіць. Але тое, што я бачу цяпер, я бачу людзей адукаваных, больш падкаваных, значна больш такіх палітычна прашараных. Бачу людзей, якія лепш валодаюць беларускай мовай. Маса беларусаў, якія валодаюць беларускай мовай, яна вырасла проста, яна пашырылася. Раней я мог там плюс-мінус ведаць чалавека альбо адкуль ён, з якой ён тусоўкі, чаму ён размаўляе па-беларуску. Цяпер гэта нерэальна. Масы беларусаў размаўляюць па-беларуску. Гэта супер. Ёсць праблемы, ёсць пытанні, канешне, з якімі давялося сутыкнуцца ў эміграцыі. Гэта такая безліч дробных канфліктаў, крыўдаў і прэтэнзіяў. Яны, канешне, часам распальваюцца. ФСБ і КДБ часам маюць карані ў чалавечай прыродзе. Але гэта той мінус, які тая энергія, якую можна накіраваць у канструктыўнае рэчышча. Я думаю, што тут нам трэба будзе разам папрацаваць, каб вось гэтая, так сказать, злосць незадаволенасці, злосць крыўды ператварылася ў такую добрую спартыўную злосць, якая прыносіць перамогу ў рэшце-рэшт. Можна які-небудзь прыклад, калі вы кажаце пра тое, што ёсць нейкія такія канфлікты, якія распальваюцца ФСБ і КДБ, што-небудзь, для прыкладу. Для прыкладу, канфлікт паміж беларусамі і літоўцамі. Калі пішацца там Вільня наша, напрыклад, на вуліцах Вільні, прычым так, што зразумела, той, хто пісаў, ён не ведае кірыліцу. Зразумела, нейкіх там, не ведаю, футбольных фанатаў там наймаюць, якія проста там робяць это з балончыкамі. Канфлікты паміж беларусамі ўнутры апазіцыі, напрыклад. Шмат у чым гэта ўсё падаграецца, інспіруецца. Я просто гляджу па каментарах, там зразумела. Нейкія ноунеймы заходзяць і пачынаюць страчыць каментары, як пад капірачку, так. І я спакойненька сабе выпісваю, сачу, так, якая лінія зараз, якія метадычкі там зараз. Я бачу палітычную лінію, таму што за 30 гадоў, і асабліва за гады турмы, а там праца КДБ вельмі так празрыста бачная, там вельмі тонка і адчуваеш, працуюць на тое, каб распальваць нянавісць, варожасць, прычым навучыліся, трэба сказаць, не так тупа, не так не ў лоб. Да, не так груба, як это было раней. Цяпер гэта ўжо з падводачкамі, цяпер это ўжо з такімі пасамі, там як у більярдзе на 2-3 дотыкі, влузу там, влузу тут. Але ўрэшце рэшт на ўсё гэта ёсць і беларускі розум, на ўсё гэта ёсць і беларуская мудрасць, на ўсё гэта ёсць і мудрасць звыш, якая дапамагала і дапамагае беларусам выжыць і развівацца. Таму адолеем і гэта.
Вы сказали про тое, што вельмі шмат беларускай мовы стала. Беларусы палітызаваныя, але гэта тое, што вы бачыце ў эміграцыі, тое, што вы бачыце онлайн, у каментарах, у фэйсбуку, тое, што пішуць, але ж трэба разумець, што гэта тыя беларусы, якія могуць сябе дазволіць выказацца. На ваш погляд, там, унутры Беларусі, можна казаць аб тым, што таксама дагэтуль вельмі палітызаванае грамадства? Ці ёсць там беларуская мова? З таго, што вы паспелі пабачыць з-за мяжы? З таго, што я паспеў пабачыць з-за мяжы, беларускай мовы ў самой Беларусі стала таксама больш. Размаўляю з многімі беларусамі так, і ўсе пацвярджаюць больш, наколькі больш там у адсотках, можа быць, не скажуць, але тое, што больш, узровень больш, гэта дакладна. Мала таго, і палітызацыя там, праўда, ў сваёй форме, яна існуе, яна вельмі моцная. І яна так фарміруецца ў такім выглядзе сцятай спружыны, якая рана ці позна выпрастуецца. То есть людзі копяць у сабе вось гэтую палітычную энергію. Я гэта бачу па праглядах, напрыклад, там па праглядах палітычных тэмаў, колькі з Беларусі, вось па маіх пастах, да, колькі зайшло там з Польшы, колькі з Літвы, колькі з Амерыкі, колькі з Беларусі. Большасць людзей з Беларусі. Зразумела, яны не ставяць падабайкі, таму што это можа скончыцца крыміналам, але ўрэшце рэшт бачна цікавасць людзей вось да ўсіх гэтых тэмаў. Ну і магу адкрыць невялікі сакрэт. Адна з самых тэмаў, які вот глядзяць беларусы, это тэма еднасці, тэма адзінства дэмакратычных сілаў, тэма згоды. Людзям это цікавей, чым ну, там, крутыя сямейныя фота, чым нейкае мімімі, там, нават нейкія скандалы, то бок людзі з Беларусі глядзяць вось гэта і пра гэта. У нас ёсць глыбокі беларускі запыт на нацыянальную згоду, асабліва ў крытычны час. Таму што мы, як народ, выжылі дзякуючы гэтаму. Мы выжылі сярод войнаў, міжканфесійных канфліктаў, выжылі сярод там разні, генацыду, дзякуючы таму, што разумелі, в нейкі момант трэба самкнуць шэрагі, трэба быць разам, толькі тады зможам застацца як народ. І вось гэты час зараз надыходзіць. Давайте паглядзім, там, што творыцца. Венесуэла. Бах. Іран, бах, на Кубе ўжо пачынаюць штурмаваць офісы камуністычнай партыі, таму што блэкаут. На Кубе нарастае нешта, то бок тыраніі ва ўсім свеце хістаюцца, і таго, глядзіш, вось-вось дзесьці рухнуць. Выходзяць палітвязні, в самой Беларусі выходзяць, это таксама хвалі свабоды. Беларусы адчуваюць, свет хістаецца. Можа быць, это абернецца вайной, магчыма, это абернецца і вызваленнем. Тут як Бог зладзіў нам, не дадзена сказаць вось тут і цяпер, але нам трэба быць гатовымі зрабіць рывок у гэты час. І вось чаму беларусы, якія зараз адчуваюць, што час надышоў, якія адчуваюць подых вось гэтай вось весны, можа быць, гэта будзе вясна народаў нават у сусветным маштабе, і можа быць, это будзе частка этой весны народаў будзе беларуская вясна, то можа быць, вот якраз такі цяпер нам і трэба падрыхтавацца, нам трэба з'яднацца. Вось гэтае напружанне такое, гэтую мабілізацыю падспудную я адчуваю з боку тых людзей, якія засталіся ў Беларусі. Вы привели прыклады Венесуэлы, Кубы, але там есть такая справа, конечно, тыранія, яна ўжо надакучыла сядзіць вось тут, у шмату якіх народаў. Але у нас у беларусаў есть такая праблемка, якой няма на Кубе, як мне падаецца, таму што адна з мацнейшых тыраній, яна якраз такі пад бокам, вось праз парог, па сутнасці. І што з гэтым рабіць? Вы заўжды казалі і кажаце аб тым, што менавіта беларусы і Беларусь, яна вырашае лёс імперыі, той, якая на ўсходзе. Але ж не падаецца вам, што зараз якраз такі імперыя і той імператар вырашаюць лёс Беларусі. Таму што нават той, хто сябе прызначыў на пасаду прэзідэнцкую Беларусі, ён цалкам залежыць ад Крамля. Так ёсць. Расія цудоўна разумее, што Беларусь это тая самая іголка ў яйку, якую там, значит, каб Кашчэя, так сказаць, загубіць, вот трэба там сразу так? двух кашчэяў. Так. Адразу двух кашчэяў можа быць, спачатку большага, потым меншага. Гістарычная праўда такая, калі так будзе, то ў беларусаў ёсць сур'ёзны шанец. Но сэнс у тым, што яны таксама адчуваюць, што такое Беларусь. Для іх это настолькі адчувальная зона Беларусь, яны берагуць як зрэнку вока, і яны імкнуцца схапіць, яны выпусцяць все, што заўгодна. Я думаю, што яны выпусцяць нават Украіну, Беларусь,
это будет пытанне іх жыцця і смерці. То есть калі Беларусь выйдзе з-пад улады Крамля, з-пад улады России, все, Россия перастане быць імперіяй, капец, это развал, это разбурэнне ўсяго імперскага комплексу, просто пачынаючы з ментальнасці імперіі, самых яе каранёў, самай яе сутнасці. І думаю, што тут вот ідзе такое спаборніцтва, прычым яно ідзе на ўзроўні не такой прыкладной палітыкі кшталту, колькі там дывізій у Беларусі, колькі там дывізій у России, это вымяраецца катэгорыямі культуры, катэгорыямі духу, катэгорыямі часу. Ну, ніхто не мог думаць, што Савецкі Саюз разваліцца ў 91 годзе. ЦРУ прарочыла толькі там яшчэ 5 гадоў, магчыма, а потым можа быць нейкія змены. Бах! Разваліўся. Ніхто не думаў, што будзе Менская вясна 96, 30 гадоў таму. Разразілася і грымнула. Ніхто не разумеў, што такія маштабныя пратэсты будуць у 20-м. Ну, чакалі, што будуць нейкія пратэсты, але што так пойдзе, не чакаў ніхто. Тое самае і тут. І тут трэба адчуваць. Трэба вось гэты пах удыхаць. Ну, я калі выйшаў з турмы, адчувалася, што нешта ёсць. Але з пачатку 2006 года порцыі гэтага паветра, вось гэты вецер пераменаў, про які калісьці спявалі Скорпіонс, ён пачынае канкрэтна дзьмуць. Это дух, это не матэрыя, это пакуль не нейкія там кілабайты інфармацыі альбо там кілаграмы выбухоўкі, это просто вот дух, які ёсць, дух часу, які адчувае народ. Часам народ адчувае это больш пільна, больш тонка, чым палітыкі, якія засяроджаныя там у сумятні, у бегучых нейкіх камбінацыях. Мне здаецца, такі дух зараз ёсць. Такі дух зараз ёсць, і гэта шанец, які ёсць у Беларусі. Калі мы гэта адчуем, зможам, будзем гатовыя, можа быць, Бог нам дасць Беларусь. Пра культурнае вымярэнне, пра якое вы зараз сказалі, у Беларусі забаранілі некалькі выдавецтваў, зачынілі, якія выдавалі кнігі на беларускай мове, і нехта там з высокіх чыноў рэжымных, я, прабачце, не памятаю, не надта звяртаю ўвагу на гэта, сказаў, што Беларусь — гэта найлепшае месца для рускага языка, где он может популяризироваться на весь мир. Гэта что такое, прогибание под Кремль? Ці у нас у так званых элітах надта шмат любителей рускага мира? Это свядомасць здрады, на жаль. Я думаю, што гэта транслюецца наўпрост з Расіяй. І это вельмі цікавы прыклад, то бок это прыклад якраз такі таго, што Расія адчувае, вось яно гэта вастрыё, вось сюды трэба біць, вось гэта трэба знішчаць. Таму яны проста безлітасныя да беларускай мовы, яны безлітасныя да беларускасці, да нашых кодаў, кодаў трыадзінства і аддання хрысціянства, кода свабоды, які ёсць у беларусаў, кода згоды. Яны ж вельмі нецярпімыя, нецярпімыя да захаду, яны нецярпімыя да іншадумства. І вось гэта яны хочуць знішчыць. Яны проста цэляць, яны лупасяць туды, яны ніяк не могуць зразумець, чаму не ўдаецца. Беларусы неяк унікаюць гэтага, беларусы не трапляюць пад там масавую зачыстку ці генацыд, неяк аднаўляюцца. Яны, ну, вот просто, здавалася б, народ павінны быць вымардаваны хаця бы некалькімі хвалямі войнаў там на працягу 17 стагоддзя, 20 стагоддзя, там просто знішчэнне такое, ну, іншыя народы зносіла дзесяткамі такія часы. Беларусы застаюцца. Расею гэта, от глыбінную Расею, якая просто вот на жывёльным узроўні адчувае, што Беларусь — это галоўная небяспека для яе. Расія разумее это ўсё нутром і спрабуе біць. А Лукашенко ў нейкі момант, каб збалансаваць, там, так сказать, стрымлівае альбо дазваляе гэтыя удары, не разумеючы, што ён просто раз за разам абсякае той сук, на якім сядзіць. Адзінае, што магло б калісьці яго ўратаваць, это стаць такім там дыктатарам нацыянальнага кшталту, які бы абараніў Беларусь у пагрозах і ўсё-такі захаваў бы такое нацыянальнае ядро. Ён гэтым шансам не скарыстаўся, ён ужо канчаткова яго згубіў ментальна, ён быў і застаўся савецкім чалавекам, на жаль. Ну і зараз вось ідзе да свайго фіналу. І гэта таксама беларусы адчуваюць, і ён гэта адчувае. І самае цікавае, што ён баіцца больш, чым захаду, больш, чым Расіі, ён баіцца беларускага народа. Потому что и он разумее, абсолютно так. Это в любой истории, якую не взять. Хоть с коровниками, хоть с блэкаутом, он постоянно, бачно, что его аж колотить от того, як вот не взять белорусов. Павел, вы казалі пра тое, што ёсць запыт у беларусаў на яднанне, і беларусы з Беларусі глядзяць на дэмакратычныя сілы, на ўсё тое, што робіцца за мяжой, і ёсць некая і запыт, і прага таго, каб убачыць, што вось беларусы аб'ядналіся, і ў нас, значыцца, мы адным фронтам, можа і моладзевым фронтам. Так, глядзіце, тут такое пытанне, а вы, калі глядзіце на тое, што робяць беларусы за мяжой, зараз будзем казаць пра дэмакратычныя сілы, ці бачыце вы там нейкія крокі да яднання? Бачу.
Бачу крокі да яднання, яны зараз уже ёсць. Спачатку, калі мы выйшлі, успрымалася так, напрыклад, што Маша Калеснікава гэта прамы канкурэнт Святланы Ціханаўскай. Так это ўспрымалася. Маша Калеснікава са Святланай Ціханаўскай віншуюць разам беларусаў на Новы год, затым сустракаюцца, нешта ўзгадняюць. Магчыма, калі дасць Бог, вот зараз Маша выступіць на адным з мітынгаў на Дзень волі. Пакуль яшчэ там невядома да канца, ну калі гэта будзе, то будзе вялікі крок наперад. Здавалася б, што ёсць супольнага у бабарыканцаў і Зенона Пазняка. А вот Зенон Пазняк знайшоў добрыя словы для Машы Калеснікавай, якая гаворыць пра адмену санкцыяў, таму што пазіцыя Зенона санкцыі, асабліва эканамічныя санкцыі для Беларусі шкодныя. Ужо ёсць плюс, ужо ёсць нейкая пляцовачка для яднання. То есть ёсць безліч магчымасцяў палітычных камбінацыяў, калі тое, што мы бачым сёння ў беларускай палітыцы, як там вайну ўсіх супраць усіх, ператвараецца ў каманду. Для гэтага трошкі часу, трошкі досведу, трошкі жадання і трошкі нашага агульнага беларускага жадання эту каманду бачыць. Калі мы будзем выказваць і ў каментарах, і прыватна, і ў сваіх, там, я не ведаю, сацыяльных сетках патрабаванне таго, што трэба з'яднацца, трэба быць разам. Сябры, гэтая каманда складзецца. І будзе так, што жорсткія заявы будзе агучваць Зенон Пазняк, мяккую дыпламатыю будзе праводзіць Святлана Ціханаўская, там выяўляць патэнцыял маладосці і змагання, там Маша, напрыклад, Пал Палыч, досвед і добры грунт у беларускай справе. І ўсё гэта будзе вот як знаўцы за адным сталом. Вось ёсць самыя складаныя пытанні, яны кідаюцца, але людзі ўжо, напрыклад, там адным рухам вачэй паказваюць так, ну што, твая чарга, давай выступай, рабі. І калі ў беларусаў такая каманда будзе, а это магчыма, нават розныя меркаванні, там розныя думкі, розныя стылі будуць у кожнага, все роўна это складаецца в одну карціну, в одну мазаіку, вось тады можна будзе сказаць, што мы гатовыя на 100%. А што будзе рабіць Павел Северинец? Павел Северинец пакуль стараецца падставіць плечо, быць пэўным цэментам, быць у цэнтры, старацца, но пакуль што ўдаецца зрабіць, быць паміж. Быць паміж, старацца перадаваць штосьці. Ну, вот як з тым же самым днём волі. Запрасілі, ну тут уже некалькі тыдняў засталося да дня волі, так здалёк не паплануеш, але вот пастарацца звязаць, пастарацца скаардынаваць, дзесьці дапамагчы досведам, дзесьці дапамагчы знаёмствамі агульнымі. І вот нешта разам атрымаецца лепш, чым было б там кожны сам па сабе. Координацыйная рада. Хутка будуць выбары. Павел, вы плануеце удзельнічаць у іх? Вы недавно, не памятаю, нейкі інтэрв глядзеў ваш, і вы казалі аб тым, што вы самі не плануеце. А чаму? Ну, гэта ж таксама магчымасць. Вы, беларусы, гатовыя галасаваць за вас. Шмат беларусаў. І вы прайшлі ў координацыйную раду са сваімі ідэямі. Чаму пакуль не? Пакуль не, таму што вось гэты інструмент, координацыйная рада, ён хутчэй вядзе да раз'яднання беларусаў, а не яднання. Якраз такі тут атрымліваецца, што замест такого протапарламенту мы маем пляцоўку для скандалаў, сварак, з якіх ну, хтосьці штосьці атрымлівае. Для тых людзей, якія ну, не маюць там ідэі ці палітычнага капіталу, яны проста прыходзяць туды, пачынаюць змагацца, яны могуць кінуць кіткі лозунг, яны могуць павесці за сабой. Канешне, гэта добрая магчымасць выявіць сябе, это добрая магчымасць падрасці палітычнай моладзі, пачаткоўцам, для іх это круто. Для тых людзей, якія, ну, скажем, маюць за сабой вось нейкую такую шырокую ідэю, доўгі шлях, для іх это хутчэй страта. Таму што непазбежныя скандалы, непазбежныя абвінавачанні, там рознага кшталту правакацыі інфармацыйныя, не толькі інфармацыйныя, плюс там невядома, як зараз будзе з тым, што там некалькі тысячаў чалавек галасавалі. Координацыйную раду. Мала. Зараз КДБ можа запросто ўкінуць колькасць галасоў з Беларусі, нават і з адкрытымі пашпартамі. Я нагадаю гісторыю, як падчас праймеріс у 2020 годзе мы выбіралі адзінага лідера з апазіцыі. Ну, все, далі загад па райвыканкамах. В разгар пандэміі прыходзілі дзесяткі людзей з райвыканкамам, так сказаць, галасавалі за раз'яднанне беларускай апазіцыі, так сказаць, каб не было там відавочнага лідера. Выкарыстаюць такія рэсурсы гэтым разам. Я думаю, што тут вельмі складана будзе адсачыць, як галасуюць. Таму складанасць з самой пляцоўкай, складанасць з падлікам, ну, лепш будзе пакуль што ўстрымацца. Але адначасова я гатовы падтрымаць тых людзей, якія выказваюць блізкія са мной думкі. Я гатовы сказаць, што ну, той, хто ідзе без абвінавачання іншых, той, хто ідзе за Беларусь, за адзінства, ну што ж, я думаю, што сваім голасам, сваім словам змагу падтрымаць такіх людзей.
пасля вашых інтэрв'ю шмат такіх каментароў, і ёсць у нас дастаткова моцная, і за апошнія гады яна так вырасла, гэта плынь ЛГБТК, і прадстаўлены, ну, прадстаўнікі ЛГБТК ёсць паўсюль, гавораць аб гэтым. Як у вас на гэты конт, якія думкі? Ці гэта тая еўрапейская каштоўнасць, якая для беларусаў не каштоўнасць? Ну, у беларускай традыцыі, у беларускай культуры такіх каштоўнасцяў я не прыгадваю, вот не прыпамінаю. З той гісторыі, якую мы ведаем, беларуская гісторыя ў першую чаргу хрысціянская. Адначасова, раз Гасподзь Бог гэта дапускае і дазваляе, ну, напрыклад, хто я такі, каб гэта там забараняць, каб асуджаць таго ці іншага чалавека. Не. Асуджаць можна там грамадскую норму в тым ці іншым выглядзе. Але адначасова магу сказаць так, празмерная ўвага да гэтай тэмы, яна працуе на расійскую прапаганду. Цікава. То есть, то бок, празмерная ўвага да гэтай тэмы з боку беларусаў працуе на расійскую прапаганду. Працуе на расійскую прапаганду нават з боку беларусаў. То есть тут ёсць значна больш сур'ёзныя тэмы, сур'ёзныя рэчы, якім варта надаваць увагу. Канешне, калі хтосьці хоча пра гэта размаўляць, калі хтосьці хоча гэта абмяркоўваць, то калі ласка. Але мне здаецца, што значна большай увагі, значна большае абмеркаванне патрабуюць іншыя рэчы. Вось такая рэч, мне падаецца, таксама патрабуе абмеркавання, гэта санкцыі. І вы сказалі, калі казалі пра Марыю Калеснікаву, што вось яна там з пазіцыі, як і Зянон Пазняк, давайце адмяняць санкцыі, таму што это шкодзіць эканамічна Беларусі. Вашае асабістае меркаванне, вось таго, што вы пабачылі, пачулі, паспелі за некалькі месяцаў прааналізаваць, ці падтрымліваеце вы гэтую ідэю, што давайте здымаць санкцыі? Ну, это ж пазіцыя зараз яшчэ і Орбана, які кажа, што давайте здымайце з Расіі, з Беларусі санкцыі, вось, і там нешта пагражае еўразвязу. А то не буду з вами салідарны па розных пытаннях. Ваше меркаванне, што спачатку? Свабода палітвязняў і спыненне, нават не прыпыненне, спыненне рэпрэсій, ці давайте здымем санкцыі, каб эканамічна Беларусь не загнулася? З самага пачатку, з 20 і 21 года, калі гэтыя санкцыі ўводзіліся першапачаткова, у адказ на задушэнне 2020 года, я падтрымліваў пазіцыю Зянона Пазняка аб тым, што санкцыі супраць Беларусі, в першую чаргу эканамічныя санкцыі, яны шкодныя, яны штурхнуць Беларусю аб абдымкі Расіі. Гэта адбылося. Але калі ўжо гэтыя санкцыі ўвялі, здымаць іх проста таму, што там Амерыка дамовілася з Лукашэнкам на вызваленне часткі беларускіх палітвязняў, на зняццё часткі амерыканскіх абмежаванняў і здымаць іх у сусветным маштабе, здымаць іх еўразвязу, ну, было просто глупо. Это бы означало отдать рычаг уплыву, ну и просто сказать, что мы не имели рации, калі ласка. А для Лукашэнкі это будет подтверждение ягонай ідэі про тое, што ён перасядзіць усіх этих еўрапейцаў, якія мяняюцца ў сваіх кабінетах, якія ніколі не паглыбляюцца у тэматыку настолькі, каб яны маглі праводзіць паслядоўную палітыку. Ну, все, ввели санкцыі, знялі санкцыі, нормально, я вас перасяджу. Не. Калі мы уже зараз стаім перад такім выбарам, здымаць санкцыі альбо з іх дапамогай прымушаць Лукашэнку да вызвалення палітвязняў і спынення рэпрэсій, то, безумоўна, гэтым інструментам трэба карыстацца. І заходнім палітыкам трэба ясна сказаць, спачатку вызваленне ўсіх палітвязняў, спынення рэпрэсіяў і вяртанне да, хай сабе пакрокавае, хай сабе ў рамках нейкай дарожнай карты, вяртанне да адкрыцця Беларусі. Адкрыцця ва ўсіх сэнсах. Лукашенко мае такую патрэбу балансаваць у размове з Масквой. Ён мае такую патрэбу, еўрапейцы гэта ведаюць, амерыканцы гэта ведаюць. Мне здаецца, што тут добрай гульнёй было б, калі б амерыканцы гулялі ў такога добрага паліцэйскага, еўрапейцы ў кепскага, і разам бы яны, так сказаць, вось эту дыктатуру гэтага кліента да ладу б давялі, калі гэта пазіцыя будзе прынцыповай і паслядоўнай. Таму што Лукашэнку рана ці позна таксама давядзецца на збліжэнне з захадам ісці, так ці інакш. Зараз мы з вами записываем гэтую размову напярэдадні візіта Келага. Спачатку ён будзе ў Літве і потым едзе ў Менск. Як вам падаецца, ці вернецца ён з Менску з вызваленымі палітвязнямі і ці гатовы Лукашенко на крок такі адпусціць усіх? Таму што зусім недавно там быў твіт у амерыканскай адміністрацыі пра тое, што Дональд Трамп, прэзідэнт, кажа аб тым, што павінны быць вызвалены ўсе.
І гэта як таму яшчэ пытанне пра тое, што ці сапраўды Лукашенко баіцца, што з ім можа нешта стацца з дапамогай Амерыкі, ну, па прыкладу Венесуэлы, па прыкладу Ірана. Безумоўна, такую магчымасць Лукашенко прадугледжвае, яна менш верагодная з-за прысутнасці ядзернай зброі расійскай ў Беларусі, але тым не менш яна ёсць. Все-таки думаю, што вызваленыя будуць не ўсе. Лукашенко хоча гандаль, Лукашенко хоча працэс. Лукашенко разумее, што ў Трампа ёсць свае абмежаванні, звязаны з выбарамі ў Кангрэс, з перавыбарамі яго на пасадзе прэзідэнта. Для Лукашэнкі такіх абмежаванняў няма. Ёсць адно. Калі Гасподь Бог вырашыць, што яму пара. І таму Лукашенко паспрабуе даць, мне здаецца, большую партыю, нават частку з гэтых людзей пакінуць у Беларусі, кагосьці паказальна, скажем, выціснуць пасля вызвалення з Беларусі на захад, ну, все роўна прыйдуць людзі і скажуць, ведаеце што? Альбо вы з'едзеце, альбо вы па новым коле паедзеце ў турму, это ж зразумела, як робіцца. То хутчэй за ўсё такую карціну мы і ўбачым. Але ўрэшце рэшт это таксама будзе працаваць на Беларусь, таму што вызваленні сотень палітвязняў, тут могуць быць і 200, і 250, і 300 чалавек вызваленыя, як мне здаецца, это будзе хваля свабоды для Беларусі. Это будзе хваля праз сем'і, знаёмыя, это будзе хваля праз сведчанні. Лукашенко таксама разумее, што ён, так сказаць, выпускае джына, ён размаражвае вось гэтую сітуацыю, но дзецца яму пакуль што няма куды. Сапраўды павінен балансаваць, інакш Пуцін прыбярэ яго да рук вельмі хутка. Шмат еўрапейцы перажываюць, ну, асабліва перажываюць краіны Балтыі, Польша з нагоды магчымай вайны, з нагоды магчымай агрэсіі Расіі супраць краін Балтыі, это як мінімум. І Беларусь тут, ну, адгуляе вялікую ролю. І вельмі б не хацелася, каб гэтая роля была, ну, дрэнная. Ёсць які-небудзь шанец, што беларусы не дазволяць больш расіянам прайсці праз сваю тэрыторыю з агрэсіяй да суседзяў? Пакуль у тым стане, у якім ёсць Беларусь цяпер, такога шансу практычна няма. Тут все ўпіраецца ў Лукашэнку, але я думаю, што Лукашенко быў супраць і 2022 года. Тут Пуцін яго зламаў, ён знайшоў, як зламаць і яго, і лёс беларускага народа, таму што зараз стаўленне да беларусаў у Еўропе рэзка адрозніваецца ад таго, што было пасля 2020 года. Ну, зразумела. Мы суагрэсар, мы цяпер, слухайце, а чаму вы не спынілі Лукашэнку, чаму вы не леглі касцьмі? Это пытанне задаецца нават тым, хто ў турме, таму зразумела, што настрой людзей і вайна это тое, што перакрывае любыя іншыя меркаванні. Таму, канешне, гэта кепская рэч, это вельмі кепская рэч для Беларусі, калі Пуцін чарговы раз уцягне Беларусь у вайсковыя дзеянні, уцягне ў вайну. Але адначасова трэба разумець, што і ў Расіі сілы не безмежныя, ваяваць на 2-3 франты дазволіць сабе, ну, можа толькі шаленец. Я не ведаю, наколькі там у Пуціна з галавой зараз. Ну, як мы бачым, але, да, ну, шаленец. Не вельмі, так сказаць, добра, але ёсць нейкія рэчы, якія, ну, якім яго вучылі там у той же самай там акадэміі КДБ ці в расійскім генштабе. Ну, нельга, калі ў цябе няма перамогі на адным участку фронта адкрываць другі, трэці. Это просто азбука, і там, тыя ж самыя немцы на гэтым 20-м стагоддзі вельмі моцна пагарэлі. То, што казаць пра Беларусь, думаю, нас будзе чакаць вот не столькі вайна, колькі манеўра. Колькі вось такое разгойдванне, расхістванне, спроба справакаваць, спроба там вымусіць Лукашэнку як-небудзь адказваць. Ну, але глядзіце, вот нават пасля таго, як Зеленскі кінуў адкрыты выклік Лукашэнку, рэакцыя адказ стрыманая. Нават пасля таго, як бомбяць Іран, саюзніка Лукашэнкі, рэакцыя стрыманая. Лукашенка, як палітычная істота, пачынае разумець, ага, все вельмі складана, зараз крок туды, крок сюды, неасцярожны крок, і все можа просто па эфекце даміно пасыпацца. Таму вот нават сама асцярожнасць і падцятасць Лукашэнкі, она пацвярджае, што сітуацыя зараз вельмі напружаная, разрадзіцца яна можа ў любы бок. І зноў жа вынік толькі адзін, нам, беларусам, трэба рыхтавацца да гэтага вакна магчымасцю. Павел, такое не ведаю, не буду там неяк замахвацца на філасофскае пытанне.
Калі кажуць, шмат хто кажа, што ёсць вайна Пуціна, і гэтыя хорошыя рускія тоже таксама заўжды паўтараюць. Гэта вайна Пуціна, гэта не вайна Расіяй і гэтак далей. Але ж калі не адзін жа Пуцін ходзіць на фронт, бегае там і не сваім тулавам падае пад пулі украінскія, так? Ёсць мільён, нават больш за мільён жаўнераў расійскіх, якія не тое каб забітыя, але параненыя, гэтак далей. Гэта ж шмат людзей. І калі вось вы кажаце пра тое, што ёсць Лукашенко, ёсць рэжым, усё Лукашенко, а беларуская нацыя класная. Вас так файна слухаць. І мне вельмі прыемна таксама думаць аб тым, што мы беларусы суперкласныя. Але ж не адзін Лукашенко гэта робіць. Можна казаць, што ўся нацыя ў закладніках. Але не, ёсць тыя, хто сапраўды падтрымлівае яго палітыку, ёсць тыя, чыя хата з краю да гэтага часу. Ёсць маўклівая згода. Як вось у гэтай сітуацыі працягваць казаць аб тым, што мы, беларусы, такія класныя? Тут глядзіце, самаадчування таго, якія мы класныя, якія мы светлыя, насамрэч беларусам вельмі не хапае. Таму што мы, як інтраверты, мы любім капацца ў сабе. Мы любім вінаваціць сябе, і мы любім казаць пра тое, што вот мы не такія, мы вот тут не смаглі, вот тут мы не дарабілі, тут наша параза, і так далее. Вот мы сядзім, ядзім сябе, значыць, і гэтаму занятку ўжо колькі сотень гадоў. А в рэальнасці трэба падымацца вышэй. Кожны чалавек, нават святы, от пачытаць гісторыі святых, яны падалі в такія там правалы цемры, што просто не выбрацца адтуль. Чалавек глядзеў угару. Нам, беларусам, трэба паглядзець угару. Нам трэба паглядзець у неба. Нам трэба зразумець, што не толькі там магільная пліта Расіі, не толькі пліта гэтага рэжыму на нас ляжыць. Ёсць неба, ёсць Гасподь Бог, ёсць беларускі народ, ёсць наша гісторыя. Мы можам. Вера, яна нараджаецца вось з такога натхнення, з разумення таго, што вось прыйшоў час. І мы можам гэта зрабіць, каб не давялося пакутаваць нашым дзецям. Таму тут трэба запальваць і натхняць. Я шмат у чым сваю місію бачу якраз у гэтым. Ёсць вельмі шмат людзей, безліч людзей, якія скажуць, як было кепска, што было кепска, чаму мы, беларусы, блага паступаем і чаму мы благія. І ў іх таксама ёсць доля праўды. І ў гэтым плане тут я магу пагадзіцца з любым святаром, які спавядае грэшніка і кажа, што кепска, што ты гэта зрабіў. Але адначасова, калі чалавек перапаўняе нейкую меру вось гэтага самакапання, то надыходзіць час і адштурхнуцца ад дна. Вось што нам трэба рабіць. Нам, беларусам, нельга зацыклівацца на вось гэтай дэпрэсіі, якая ёсць. Это згубна, мы можам згубіць пакаленне. Мы не згубім беларускую нацыю, яна, веру, вечная, мы не згубім Беларусь, яна таксама жыве вечная, кажа славуты лозунг, але мы можам згубіць час і мы можам згубіць сваё пакаленне. Каб гэтага не адбылося, трэба глядзець угару, трэба глядзець на светлае, трэба разумець, што сёння вясна, трэба разумець, што наперадзе дзень волі. Трэба разумець, што шмат людзей будзе вызвалена вось зараз. Шмат людзей знойдзе надзею ў простых рэчах, як спяваецца ў той песні, простыя словы і простыя рэчы. І ўсё гэта разам узятае дасць кумулятыўны эфект. Мы здольныя будзем перамагчы цемру імперіі. І тое, што Расія такая, тое, што расійскі народ на гэты момант такі. На жаль, вот, это і цяжар, і крыж, але адначасовая місія беларусаў. Тое, што побач з намі вось такі змрок і такая імперія. Это выклік. Ну вось, Павел, умееце вы, канешне, запальваць. Як вы кажаце, ваша місія запальваць, прыемна заўжды паслухаць вас. Яшчэ два моманты, караценька. Давайте крыху пафантазуем з вами. Ну так адбылося. Вось, раз, і на 25 сакавіка межы адчынены, рэжыма няма, беларусы вяртаюцца на радзіму, і свабодныя выбары. І у нас 4 кандыдаты. Зянон Пазняк, Светлана Тихановская, Віктор Бабарыка, і давайте каго-нибудь яшчэ, і Павел Латушка. Павел Северынец, за каго будете галасаваць? Я думаю, што ў сённяшні момант, вось па той палітычнай сітуацыі, якая ёсць цяпер, найлепшым прэзідэнтам для Беларусі быў бы Зянон Пазняк, найлепшай кіраўніцай парламенту, спікерам парламенту была б Светлана Тихановская, найлепшым кіраўніком ураду быў бы Павел Латушка. Я думаю, што вось гэтыя тры чалавекі здольныя прадставіць адсоткаў 80 беларускага народа і даць
штуршок для развіцця у далейшым. Я, конечно, не асабліва веру, што пасля 25 сакавіка вот так резко все Я памяняецца. таксама не веру, але ж, ну, Да, але калі, потому што мы не до 100% гатовыя, может быть, на 70% мы гатовыя цяпер. Але калі б гэта адбылося зараз, і сапраўды з'явіліся такія цудоўныя умовы, я думаю, што вось гэтыя 3 чалавекі яны змаглі б годна прадставіць Беларусь. Мне здаецца, што вот это тое, чаго беларусам не хапае. Важна скласці разам, важна, каб працавалі разам. Супер, Павел. І напрыканцы да дня волі засталося не так шмат часу, таму я вас папрашу вось у тую камеру да беларусаў. Зварот, віншаванне, што заўгодна. Дарагія беларусы, набліжаецца дзень волі. 30 гадоў таму, падчас Менскай вясны 96, менавіта з дня волі пачаліся масавыя акцыі пад бел-чырвон-белымі сцягамі, якія прывялі цэлае пакаленне, што змагалася за Беларусь до 2020 года. Цяпер у нас з вами ёсць досвед 2020 года. У нас значна больш шырокае разуменне таго, для чаго нам, беларусам, патрэбная незалежнасць. Мы ўжо на сваім уласным лёсе, кожны з вас у сваім уласным сэрцы зразумелі, што каштоўнага ў дэмакратыі і ў свабодзе. Зараз час, калі руйнуюцца і хістаюцца дыктатуры. Зараз час, калі Беларусь можа зрабіць рывок і выскачыць з ценю цемры. І вельмі важна, каб у гэтую весну, у гэты дзень волі мы зрабілі кожны, што можа. Хто можа за мяжой выйсці на акцыю пратэста пад бел-чырвон-белым сцягам. Хто не можа падтрымаць дзень волі сваім удзелам, перапостамі альбо донатамі. Хто ў Беларусі не можа нават гэтага, то проста гучна размаўляць па-беларуску ў гэты дзень, абдымаць сяброў, выходзіць з усмешкамі і дарыць усім натхненне. Дзень волі для нас это зорка. Воля абавязкова будзе, яна абавязкова прыйдзе. Таму, дарагія сябры, наперадзе дзень волі, наперадзе вясна, святла прыбаўляецца з кожным днём, будзьма вольнымі, мы з вами вялікі, вольны народ. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Дзякуй, Павел. Дзякуй вам. Дякую.